Тетяна Карнеевна Лопатина, якая нарадзілася ў 1891 годзе, была меншай дачкой Карнея Лопатина. А сям'я Лопатиных была вялікая, 13 душ. І ўсе нястомныя спевакі. Прадучы кудзелю, маці і бабуля Тацяны Карнеевны спявалі старадаўнія беларускія песні аб прыгажосці дзяўчыны-нявесты, аб цяжкай паднявольнай працы, аб горкай жаночай долі. Прыходзілі са сваіх нялёгкіх заработкаў плытагоны, дзед і бацька Тацяны Карнеевны, і маленькая сялянская хата напаўнялася мужчынскімі песнямі. Маленькая дачка Карнея Лопатина гатова была ўвесь дзень слухаць гэтыя песні. Яе незвычайная музыкальнасць, рэдкая памяць і тонкі слых звярталі на сябе ўвагу ўсіх спевакоў-аднавяскоўцаў. І сама маленькая Таня пачынала ўжо спяваць народныя песні, хаця яшчэ нават слова не ўмела добра выгаварыць. Той далёкі час стыхійных дамашніх канцэртаў і цяпер з замілавання ўспамінае 76-гадовая Тацяна Карнеевна, праслаўлены народны мастак. Я люблю больше всего песни народные, старинные. Коли я была еще маленькая и была картавая, то чула, як мамка моя под куделей сидячи спевала песни, а эти песни протяжные, правда, песни такие, якое было життя, такая была песня, они такие жалобные, тяжелые, но вельми они ж душевные, и они мне прямо в душу залазили. И когда я уже подросла, то я их вельми любила сама спевать. Так вы, прошу молодежь, чтобы, значит, разучивавши современные песни, не забывали и старых песен, бо они вельми важные, и они взятые от життя. З першых жа дзён савецкай улады у вёсцы Азершчына была адкрыта агульнаадукацыйная школа. Яна стала цэнтрам, куды збіраліся ўсе сельскія аматары мастацтва. Арганізатарам, кіраўніком, душой самадзейнага калектыву была Тацяна Карнеевна Лопатина. 20 жніўня 1936 года азершчынскі хор слухала ўся Беларусь. У гэты дзень адбылося яго першае выступленне па радыё ў невялікім гарадку Рэчыцы, што знаходзіцца за 7 вёрст ад Азершчыны. З гэтага памятнага дня пачынаецца трыумфальнае шэсце песеннага калектыву Азершчыны па ўсёй краіне. У 1937 годзе ён выступае на Алімпіядзе ў Мінску. У 1939 у Маскве на адкрыцці ўсесаюзнай сельскагаспадарчай выстаўкі. У 1940 годзе на дэкадзе беларускага мастацтва ў Маскве. Хор запісваюць на грамафонныя пласцінкі, здымаюць для дакументальнага фільма, адзначаюць у друку. Кіраўніка хору Тацяну Карнеевну узнагароджваюць ордэнам знак пашаны. З вызваленнем Беларусі азершчынцы аднаўляюць свае харавыя канцэрты, большасць з якіх давалі для часцей савецкай арміі, якія ішлі на фронт. Радасны год перамогі над фашыстамі стаў знамінальным у жыцці азершчынскага хору. У гэтым годзе ён быў узнагароджан граматай Вярхоўнага Савета БССР. А ў 1949 годзе Тацяне Карнеевне Лопатинай за выдатную канцэртную дзейнасць прысуджана ганаровае званне заслужанага дзеяча мастацтва БССР.